Добрый дзень, паважаныя гледачы і чальцы нашага юрыдычнага клуба. Меня зовут Максим Половинка, і як заўсёды я рады вас вітаць на нашай сустрэчы. Сустрэча з цікавым чалавекам, і такім цікавым чалавекам з'яўляецца добра вядомы тым беларусам, хто займаецца тэматыкай правоў чалавека, тым беларускім юрыстам, якія займаюцца тэматыкай правоў чалавека, Константин Дегтяров, професор in Human Rights Law University of Liverpool. Ён, наколькі я ведаю, з Гомеля, да? Зрозуміло, з Гомеля. Ну так, не помиляєтесь. Ось, але пабудаваў паведную кар'еру ў адукацыйнай сцязе у заходняй юрысдыкцыі, і таму, мне здаецца, будзе і даволі цікава пабачыць погляд з пункту гледжання светапогляда Константина на тыя пытанні, якія ось мяне вельмі хвалююць наконт права, што адбываецца. Я ведаю, што шмат якія пытанні прыйшлося перагледжваць пасля 2020 года, таму гэта вельмі такая добрая магчымасць паглядзець на юрыдычны сусвет вачамі іншых. Дзякуй вялікі, Константин, што вы з намі. Так, дзякуй вялікі. Я таксама хацеў бы падзякаваць вас за тое, што запрасілі мяне сюды. Увогуле, я павінен зрабіць нейкі такі анонс, што нават раскрыць некаторы сакрэт палішынеля, што Константин вельмі такі настойлівы, казаў, што лепш казаць пра дакладныя юрыдычныя пытанні, практычныя юрыдычныя пытанні, але я таксама быў настойлівы і прапанаваў пачаць увогуле з такіх больш філасофскіх пытанняў. Не ведаю, мне можа гэта мой узрост так давіць, але ж хочацца абмяркоўваць у тым ліку пытанні сэнсаў жыцця, сэнсаў юрыдычнага жыцця і гэтак далей. І вось маё першае пытанне. Юрыст для вас — гэта прафесія, якая стварае сэнсы, альбо яна рэактыўная? То есть, ці ўвогуле варта казаць аб ролі юрыстаў ад некай сілі пераменаў, альбо перамены будуць стварацца іншымі, а юрысты проста абслугоўваюць чужыя інтарэсы. Гэта такое вось пракляцце прафесіі. Ну, глядзіце, вось я вам казаў, што я не люблю гэтыя абстрактныя пытанні. Вось я іх дакладна не люблю, таму што у пэўным сэнсе вы пытаеце пра тое, што не спецыфічна для юрыстаў. Абстрактныя пытанні — гэта дрэнныя пытанні для юрыстаў, я так лічу. Таму што прафесія юрыстаў — гэта вось наадварот перакладаць вось гэтыя абстрактныя рэчы, сэнсы, як вы іх называеце, у спецыфічныя канкрэтныя рэчы. Я сваіх студэнтаў таксама вучу, каб яны бралі нейкія там кейсы, нейкія правілы, нейкія нормы, законы і гэтак далей, гэта ўсё перамешвалі і імкнуліся зразумець, перакласці гэта ўсё на тое спецыфічнае правіла, якое існуе ў тым ці іншай справе. Таму маё меркаванне ў тым, што прафесія юрысты ў тым, каб вось гэтыя абстрактныя пытанні, якія вы палкаеце мяне да якіх, перакласці ў канкрэтныя рэчы, канкрэтныя дзеянні, канкрэтныя там стратэгіі і гэтак далей. Вось, гэта першае, што я падумаў, калі я пачуў ваше пытанне. Другое — это то, што нельга ўсіх юрыстаў падыходзіць да іх з адной кропкі гледжання. Разумееце, юрысты робяць розныя справы, так? Яны вырашаюць розныя праблемы, некаторыя з іх складаныя, супярэчлівыя, спрэчныя, некаторыя творчыя, некаторыя руцінныя. Залежыць ад юрыста, так? І я вельмі паважаю там нейкіх, напрыклад, натарыусаў, але, разумееце, калі вы цэлы дзень зацверджваеце нейкія наследства і гэтак далей, я не ведаю, які працэнт ад гэтай работы застаецца на меркаванне пра сэнсы. І нават калі, можа, памятаеце, такі вядомы філосаф прававы Рональд Дворкін, ён у сваіх працах вяртаўся з такой ідэі суддзя Геркулес, Judge Hercules. Гэта такая ідэя пра то, што гэта такі ідэальны суддзя, які ніколі не робіць памылкі, ведае ўсе права і правілы, і вось як ён вырашаў пэўныя праблемы прававыя. Так вось нават гэты суддзя Геркулес ніколі б не рабіў толькі творчыя рэчы, ніколі б не рабіў толькі тое, што вы называеце сэнсамі. І ўвогуле такія сэнсы, яны могуць з'явіцца толькі ў такіх складаных справах, у якія немагчыма вырашыць вось механічнай інтэрпрэтацыяй права і закона. Але тут будзе маленькае яшчэ але прыканцы казаць, што мы можам хавацца толькі за мантрай, што мы толькі абслугоўваем
клієнтаў, што мы толькі можам рабіць штосьці па інструкцыі кліентаў, гэта таксама дрэнная ідэя. Навошта тады юрысты, калі яны робяць толькі тое, што кажуць кліенты. І ў гэтым сэнсе у юрыстаў, зразумела ж, ёсць і абавязкі на павагу да суду, абавязкі на павагу да праўды, і ў гэтым сэнсе мы можам уплываць на тое, як ідзе развіццё права ў сэнсе выкарыстання права. Але зноў, вось гэтае пытанне, гэта не тое, пра што я звычайна распавядаю са сваімі студэнтамі. Мне патрэбна нейкі канкрэтны прыклад, як ён выпрацоўваецца ў практыкі. Значна больш цікава. Дзякуй вялікі. Калі навокал усё некае усталяванае rule of law і далей гэты працэс трэба нейкім чынам падмацоўваць, гэта адна сітуацыя. Але ж мои пытанні звязаны з тым, што у Беларусі такая сітуацыя, як ёсць. І трэба зрабіць шмат крокаў, каб з той сітуацыі, якая зараз, прыйсці ў сітуацыю. Он звычайно спытаюць, чаму у вас такія роўныя газоны? Кажа, палівайце, падставляйце, будзе добра. Чаму у вас такое добрае rule of law, і чаму ні адзін лорд не купіць ідэю, што часам не да законаў? Ну, жывіце з вялікай хартыяй вольнасцяў 700 год, і у вас таксама будзе ўсё добра. Ну, жывіце з гэтымі традыцыямі. Таму моё наступнае пытанне, вы назіраеце гэта часткова знутры. Ну, можа, не часткова, можа, цалкам знутры. Вы бачыце гэта. Наколькі у існаванні rule of law, існаванне яго, пры гэтым мы разумеем, што гэта даволі такі палітычная рэч, такая палітыка-прававая рэч. Наколькі ў існаванні, наколькі ў незмяняемасці, наколькі у моцы на існаванне, нават калі знешнія вонкавыя сілы жадаюць гэта змяніць, прыходзяць дыктатары, пачынаюць што-то там мяняць. Наколькі ў гэтым юрыдычная суполка, яе гатоўнасць абараняць каштоўнасць, яе негатоўнасць даваць каштоўнасці, наколькі яна іграе вялізную ролю? Наколькі стан юрыдычнай суполкі, юрыдычнай кам'юніці вызначае, што у нас будзе моцнае rule of law, і яно не падзе пад чарговым дыктатарам. Складанае пытанне. Зразумела, што юрысты граюць важную ролю ў грамадстве. Напрыклад, Злучанае Каралеўства, калі вы казалі, нават прэм'ер-міністр Брытаніі Кір Стармер, зараз ён юрыст, і даволі вялікая колькасць міністраў таксама юрысты, і гэтак далей. Але гэта складанае пытанне, зноў-такі суполка юрыстаў. Якая такая гэта суполка юрыстаў? Хто яны такія? Прафесіянальнае кам'юніці. У кожны юрыст тут душа адбаліць, што нехта там кажа нешта супраць права. Добра, глядзіце. У гэтым сэнсе найбольш важная роля супраць дыктатуры гэта судовай улады. Так? Судовая ўлада, яна вельмі такая прававая. Юрысты там все фактычна. Так? Калі заканадаўцы, хто можа быць, невядома, юрысты таксама ёсць, але дужы журналісты, хто заўгодна. Таксама ў выканаўчай уладзе можа быць хто заўгодна. Судовая ўлада, яна максімальна юрыдычна. І яна мусіць быць гэтым стоперам нейкім, гэтым прыпынкам да дыктатуры. Але, разумееце, тут ёсць і праблема, так? Таму што гэтыя суполкі юрыстаў, яны з аднаго боку за ўсё добра і гэтак далей, з іншага боку, гэта нейкі цэх, нейкіх людзей, якіх ніхто не выбіраў, які не зразумела, чаму яны там аказаліся, з'явіліся і гэтак далей. А я памятаю дзесьці, калі я яшчэ пісаў сваю доктарскую, я прачытаў такой вельмі цікавы артыкул Джеремі Волдрана, які называецца «The Core Case Against Judicial Review», як гэта перакласці, асноўны тэзіс супраць судовага перагляду. І што ён там казаў? Ён казаў, што судовы перагляд у амерыканскім сэнсе, калі Верхоўны суд можа інвалідэйт любы закон і сказаць, што ён супярэчыць Канстытуцыі, і ўсё, на наступны дзень гэты закон не працуе. Гэтая сістэма, яна не дэмакратычна. Яна сапраўды не дэмакратычная. Так? Чаму суд павінен вырашаць пытанні па-іншаму, чым заканадаўца? Зразумела, што заканадаўца легітымнасць дэмакратычная значна вышэйшая. Таму
Зноў юрысты гэта добра, але вось менавіта якія юрысты, у якім сэнсе, ці гэта нейкі прафесіянальны цэх, ці прафесіянальная суполка, трэба раздзяляць гэтай часткі. І калі мы кажам пра судовую ўладу, я лічу, што Волдран быў неправы. Я лічу, што судовая ўлада павінна быць моцная ў дзяржаве. Я лічу, што так, прафесійныя юрысты яны граюць важную ролю, але яны павінны быць незалежнымі, гэтак далей. Тое, што ў некаторых краінах не зусім ёсць. Зразумела. А вось у свеце апошніх падзей у розных краінах, як вы лічыце, ці зменіцца увогуле роля права, правовых абмежаванняў дзяржавы, правового рэгулявання, роля юрыстаў? Чаго вось можна чакаць? Выходзіць з таго тэзісу, што нейкая роля ў права ёсць, якую можна нейкім чынам адзначыць, абкрэсліць, так? А я лічу, што такога няма ўвогуле. Цікава. Таму што, глядзіце, у розных краінах розныя падыходы да права, так? Нават у краінах, якія ў Еўропе, падыходы розныя. Больш таго, розныя падыходы да розных галін права, так? Глядзіце, там нейкія тэхнічныя галіны права, яны адрозніваюцца ад, напрыклад, канстытуцыйнага права. Паміж вось дзяржаўнымі інстытутамі і палітычнымі сіламі права, як тое, што павінна гэта рэгуляваць. Але гэта ж не ўсё права. Разумееце, мне вельмі падабаецца у нейкіх краінах, як, напрыклад, у Казахстане існуе две паралельныя сістэмы права. Я не ведаю, яны запрашаюць там нейкіх англійскіх суддзяў, каб яны камерцыйны арбітраж рабілі, гэтак далей. На іншым узроўні, на нацыянальным узроўні гэта ўсё адбываецца па-іншаму. Вось. Таму у мяне пытанне, вось што такое вось гэтая роля права? Дзе яна ёсць? І нават увогуле вось все носяцца з гэтым пытаннем rule of law, а вось што гэта такое rule of law? Я першае кажу аб той часткі права, якая дае мне магчымасць пайсці, мне это не дае, я грамадзянін Беларусі, я павінен пакутаваць, гэта ў Канстытуцыі запісана. У дэмакратычнай краіне з rule of law я магу на падставе закона пайсці і, напрыклад, там абмежаваць дзяржаву, калі дзяржава там пачынае вар'яцець. Не ведаю, там нешта забрала. Гэта адміністрацыйнае права. У Англіі гэта будзе разглядацца ў перспектывы з кропкі гледжання адміністрацыйнага права. І калі дадаем гэтае вымярэнне права чалавека. Любы чалавек мае права пайсці і абскардзіць дзеянне дзяржавы, і яго справа будзе разгледжана, механізм уключаны, і гэта вось роля права. Я магу пайсці і дзяржаву прызваць к адказу. Добра, дзякую. Мне даволі блізкі прыклады з Злучанага Каралеўства. Людзі кажуць, што так, у Брытаніі rule of law і так далей, але асноўны прынцып канстытуцыйнага права ў Брытаніі гэта прынцып так званы sovereignty of the parliament, суверэнітэт парламенту. Суверэнітэт парламенту значыць, што парламент можа змяніць любы закон, які ён пажадае. Пажадае адмяніць адміністрацыйнае права, калі суды могуць перагледжваць штосьці. Ён тэарэтычна можа гэта зрабіць. Ён можа зрабіць, што вось нейкі такі прыняць закон, што вось Кастусь Дегтяроў, гэта вось не Кастусь Дегтяроў, а Канстанціна Дегтяроў заўтра. Таму у гэтым сэнсе ёсць вялікая колькасць усялякіх канвенцый, і ў практыкі гэта зразумела. Зрабіць нельзя, але ў сэнсе тэарэтычным гэта ўсё можна. І мы разумеем, што калі Борис Джонсон быў прэм'ер-міністрам Брытаніі, гэта ўсё было больш-менш магчыма не толькі ў тэорыі, але і ў практыкі. Але мы ведаем, што нават у краінах, дзе ёсць канстытуцыі, дзе ёсць усталяваныя нормы, калі палітычная сітуацыя рэальна змяняецца, усё можа памяняцца. Таму я не выключаў, і нават тое, што ў Амерыцы там доўгі час ёсць нейкія канстытуцыйныя канвенцыі, калі рэальна сітуацыя зменіцца, то права будзе афармляць тыя змены, якія адбываюцца ў палітычнай сферы. Добра, дзякуй. Ось юрыст вашай мары, ось вы пабачылі англійскую сістэму, які вось ён?
Ну, хутчэй пытанне аб масавым партрэце, такім вось партрэту масавага юрыста, а не адзінкавыя экземпляры. Но хочу азначыць адразу, што я звычайна не мрою пра юрыстаў. Вось. Я лічу, што добры юрыст гэта той, які не забывае ўключаць свой розум, калі прымяняе права. Ось вельмі часта такое бывае, што людзі даволі схематычна ці, як бы гэта сказаць, без уключанага розуму прымаюць нейкія рашэнні, якія яны лічаць, што яны нейкім чынам адпавядаюць закону, канстытуцыі і гэтак далей. І гэта становіцца відавочна, калі чытаеш нейкія судовыя рашэнні ці прававую аргументацыю ў цэлым. Таму для мяне, напэўна, юрыст мае мары — это той юрыст, які можа адэкватна і, вось так, з розумам нейкім чынам аргументаваць тую ці іншую пазіцыю. Юрыст там Геракл, то есть суддзя Геракл, тут юрыст Геракл — гэта той, які можа растлумачыць, каб усім было зразумела, чаму тая ці іншая пазіцыя адпавядае закону ці праву і гэтак далей. І это аналіз, гэта тое, што павінны рабіць юрысты. Вось калі чытаеш рашэнне Еўрапейскага суду па правах чалавека, ты бачыш, што ў некаторых краінах гэта нейкі механічны працэс, там вось з аднаго боку нейкае права, з другого боку нейкія факты, а як іх вось адзін з іншым параўнаць, ніхто і не ведае. І суды нават не ставяць сваёй мэтай абмеркаваць, растлумачыць, чаму гэта так. Таму аналізаваць трэба. Добрыя юрысты павінны мець добрую стратэгію, як дайсці да пэўнага выніка, і павінны быць гнуткімі, калі тая ці іншая стратэгія не працуе. Але я павінен сказаць сразу, што я не практыкуючы юрыст, ніколі не практыкаваў, і мне гэта не дужа цікава і не хацеў практыкаваць. Але я чытаў шмат права і кансультаваў шмат якія юрыдычныя фірмы і гэтак далей. Таму лічу, што мая кропка гледжання трошкі незалежная, але такая, падзяюся, інфармаваная. Лічу, што вельмі добра, што мы кажам аб гэтым з пункту гледжання вось менавіта такога. У меня такое вось пытанне я вырашыў спачатку прапусціць, але паколькі вы пачалі казаць аб юрысты Геркулесе і юрысце, які павінен думаць, это апошняе на сёння філасофскае пытанне, потым будзе ўжо больш канкрэтнае пытанне. Яно аб тым, што вось ёсць нейкая тэндэнцыя пераходу вось з правастварэння, стварэння гэтых вось правілаў, гэтых вось рэгуляванняў. Ну, напрыклад, калі казаць, каб браць там тыя каштоўныя паперы, то відавочна, што тыя людзі, якія прымаюць законы, яны не змогуць разбірацца ў нюансах там біткоінаў, нюансах там секретизацыі і гэтак далей. І тот же амерыканскі СЕК бярэ даволі такі моцныя на сябе паўнамоцтвы, или там ФДА па лекам і гэтак далей. Бярэ на сябе моцныя паўнамоцтвы па рэгуляванню, і гэта прыводзіць да таго, што ось права крыху рухаецца ў бок такіх больш дакладных інструкцый. Не рэгуляванне на падставе прынцыпа, а больш дакладных інструкцый. Бяры тут, рабі то. Ну, і гэта ў нейкім сэнсе крыху робіць саму па сябе прававую сістэму больш таннай, таму што вось працаваць з прынцыпамі гэта доўга. Ці ёсць адказ на пытанне, што лепш? Такі вось рух у бок пазітывізму, права інструкцыя, альбо адваротны рух у бок там натуральных правоў, прынцыпаў. Добрае пытанне, адкажу каротка. Мне падабаецца яснасць. Яснасць — гэта адзін з прынцыпаў rule of law, які вы таксама вось любіце, Максім, я спадзяюся. Таму яснасць — гэта добра. Я лічу, што права павінна быць зразумелым, прадказальным і гэтак далей. Не толькі для вось юрыстаў як прафесіяналаў, але і для звычайных людзей. І зразумела, там ёсць складаныя галіны права і гэтак далей, якія павінна быць нейкая экспертыза, но мы таксама не маем гэтай экспертызы, як вы правільна і сказалі.
Але я таксама разумею, што немагчыма стварыць інструкцыю для кожнай сітуацыі. Мы памятаем, што падчас ковіда, да, так, там былі вельмі дэталёвыя часам інструкцыі, якія выконваліся я не ведаю, нават у Англіі, у розных гарадах трошкі было па-іншаму. У нейкіх гарадах штосьці дазвалялі, штосьці не дазвалялі, але асноўная матрыца была тая ж самая. Я не ведаю, як там гэта было у Беларусі. Разумееце, жыццё так яно нейкія, так? Немагчыма вось гэта вось крок за крокам всё растлумачыць і разгледзець. Таму павінны нейкія прынцыпы, на базе якіх тыя выканаўцы яны могуць растлумачыць, інтэрпрэтаваць тыя інструкцыі. Але гэта ўсё банальнасці, так? Гэта ўсе разумеюць, як гэта зрабіць на практыцы, і дзе вось гэтая вось мяжа паміж першым і другім, вось это вялікая праблема. Але я не ведаю, там сотні і сотні рашэнняў Еўрапейскага суда па правам чалавека, яны пра гэта, пра тое, вось, ці можна прадказаць рэзультат той ці іншай сітуацыі, калі вы ведаеце закон, ці не. І вось гэта як ступень гэтай прадказальнасці, яна таксама можа быць іншая, розная ў розных сітуацыях і розных выпадках. Таму вось дзесьці пасярэдзіне паміж прынцыпамі і нормамі мы знаходзімся і не можам не знаходзіцца. AI ўсё за нас вырашыць, і гэта будзе прекрасны новы мір, як кажуць. Мой асабісты прагноз, калі AI будзе даваць 99% карысных для развіцця грамадства і абароны чалавека рашэнняў, то ён заменіць увогуле ўсю юрыдычную сістэму. Якая ваша любимая кніга, серыял, кіно пра юрыстаў альбо пра тое, з чым працуюць юрысты і чаму? Моя любимая кніга звязаная з правам, напэўна. Это працэс, ці як яго пераклалі, Кафкі. Ось я, дарэчы, зрабіў маленькае даследаванне, якое апублікавала International Comparative Law Quarterly ў гэтым годзе, пра тое, на якія крыніцы, такія навуковыя ці ненавуковыя, там творы і гэтак далей, спасылаюцца суддзі Еўрапейскага суда па правам чалавека. Больш у сваіх асабістых думках, чым у асноўных рашэннях. І вось Кафка там даволі на высокіх пазіцыях. Вось таксама ёсць Дастаеўскі і гэтак далей, але Шекспір вельмі папулярны сярод суддзяў Еўрапейскага суду па правам чалавека. Але Кафка так, таму, гэта вельмі відавочная справа. Там не сказаў я штосьці такого цікава, напэўна, таму што вось працэс гэта папярэджанне. Хоць адзін прыклад, гэта так цікава, я ось, не было такого ось досвіду у мяне. От, напрыклад, на што спасылаліся і ў якім выпадку? Мы ўзялі ўсе рашэнні Вялікай палаты Еўрапейскага суду па правам чалавека і паглядзелі, на што спасылаюцца суддзі, не на прэцэдэнты, не на законы і гэтак далей, вось на штосьці пазазаконнае, так? Там на што толькі не спасылаюцца. Вось на Кафкі усялякія, так, зразумела, на юрыдычную літаратуру бывае даволі часта, але калі вы пачытаеце, напрыклад, асабістыя думкі там Паўла Пінта d'Альбукеркі, вы там знайдзеце 200 усялякіх спасылак, пачынаючы там ад нейкага там Цицерона. І мы спыталі з маім калегай, з якім мы напісалі гэты артыкул, спыталі, навошта яны гэта робяць, вось навошта, вось якая мэта ў гэтых спасылках. І там мы штосьці аналізуем. Адна з ідэй, якая нам прыйшла, это то, што яны размаўляюць з пэўнымі аўдыторыямі, так? Напрыклад, яны размаўляюць з аўдыторыяй нацыянальныя суддзі. Яны, тыя нацыянальныя суддзі, якія прачытаюць вось гэтую асобную думку, яны зразумеюць, вось, можа, гэты вось суддзя, ён лепш разумее нас і ўвогуле нашу сітуацыю, таму што ён вось пачытаў і не ведаю, там, Нотр-Дам-де-Парі, там, на яго спасылаецца. Нейкімі доказамі не пацвердзіць, але вось такая ідэя ў нас на базе вось гэтага даследавання, калі мы там знайшлі дзесьці больш за 1500 усялякіх спасылак, прагледзелі, на што яны. Там на Біблію ёсць спасылка, там на Вікіпедыі, у справе Лаўцы супраць Італіі адзін з суддзяў, які быў у меншасці, ён спасылаўся на Вікіпедыю. Не больш на свой жа артыкул.
Дарэчы, селф-сайтинг, як гэта, самацытаванне, гэта вельмі распаўсюджаная справа. А вось, напрыклад, такі былы суддзя Бошчан Зупанчыч з Славеніі, ён спасылаўся толькі на свае папярэднія творы. Вось. А яшчэ некаторыя суддзі, яны спасылаюцца на працы вось сваіх калег, сваіх калег, і вось там, я не ведаю, юрыстаў, якія працуюць у сакратарыяце суда. Таму такая вось цікавае даследаванне. Вось, бачыце, Максим, вось гэта рэальна цікава. Гэта у вас абстрактныя пытанні. Не вяртаюся да сваіх пытанняў. Калі жадаеце, можам абмеркаваць. Тое, што я ніколі не чуў, можа быць, для кагосьці тоже таксама гэта будзе нейкім такім адкрыццём. Насамрэч, вось гэта цікава ў сэнсе тым, што ў Еўрапейскім суду па правах чалавека асабіста ў гэтых асобных думках часам можна знайсці штосьці такое цікавае, штосьці вось падобнае на чалавечую мову. Разумееце, я чытаў некаторыя рашэнні судоў, ну, скажем так, усходнееўрапейскіх краін. Вось, там же ж яны ўвогуле не чалавечай мовай размаўляюць. Это ж як это? Гэта ж нейкія там канцелярызмы, я не ведаю, ёсць такое слово, на канцелярызме. Вось, гэта ж жах нейкі. А суддзя, сапраўдны суддзя, павінен размаўляць сваім грамадствам. Павінен быць са сваім грамадствам на адной хвалі, разумееце? А вось не ведаю, на якой такой хвалі вось гэтыя канцелярызмы там існуюць. Ну, так. Ну, ось як прыклад зусім іншай практыкі, у беларускім законе аб Конституцыйным судзе дакладна чорным па беламу напісана, што асабістае меркаванне суддзяў публікацыі не падлягаюць, і ніхто не мае права на іх спасылацца, нават сам суддзя нідзе. Ну, вельмі добра, а навошта тады пісаць? Я ведаю, што ў Расіі раней яны публікаваліся, але потым у нейкі, я не ведаю, 3-4 гады таму, можа больш, я ўжо не памятаю. Вось, яны таксама перасталі друкаваць гэтыя асабістыя думкі і ўсё. Ну, глядзіце, такая сістэма, гэта не толькі ў Расіі і Беларусі. Напрыклад, у судзе Еўрапейскага Саюзу таксама немагчымыя асабістыя думкі, там павінны вось гэтай кампраміснасці. Але мне падабаюцца асабістыя думкі, там суддзя можа ўйсці ў разгул. Калі мы прыйшлі к пытанню, што падабаецца, што не падабаецца, я вось амаль на 100% упэўнены, што у вас есть самы любімы артыкул Еўрапейскай канвенцыі па правам чалавека з яе пратаколамі і самы любімы кейс ЕСПЧ. І зараз дадам да гэтага пытання новае мірэнне самае любімае асабістае меркаванне. Асабістае меркаванне, это цікава. Пачну з канца. Асабістае меркаванне, трэба знайсці кейс, які мне не падабаўся. І, помню, мне не падабаецца гэты кейс, называецца, я не ведаю, ведаеце вы ці не, называецца Лейла Шахін супраць Турцыі. Гэта справа пра тое, што дзяўчыну, студэнтку ў Турцыі, ёй забаранілі фатаграфавацца на студэнцкае пасведчанне у гэтым headscarf. І суд не знайшоў парушэння артыкула 9 ў гэтай справе, там дужа всякай аргументацыі. Суддзя Франсуаз Тюлькінс, вельмі добрая суддзя з Бельгіі, вось яна была віцэ-прэзідэнтам суда ў нейкі час, вельмі паважаная і добрая суддзя. Яна напісала вельмі моцнае асабістае меркаванне па гэтай справе, таму што яна казала, што, глядзіце, мы там кажам, што мы вось гэтых жанчын абараняем, але ж насамрэч мы вось таксама навязваем сваю кропку гледжання людзям, якія, можа, і не жадаюць, а жадаюць проста сфотаграфавацца на гэта студэнцкае пасведчанне ў нікабе. Любімы артыкул, яны ўсе мае любімыя, разумееце? Вось, всех я іх люблю. Скажу пра самы складаны артыкул, які для мяне з'яўляецца, калі цікава. Самым складаным гэта 10-й артыкул, гэта свабода слова, свабода выказвання. І вось для мяне, я не дужа люблю вось гэту суперлібертарыянскую
ідэю пра неабмежаваную свабоду слова, але мне вось мяркуецца, што вось гэта мяжа паміж апраўданым абмежаваннем свабоды слова. Калі вось звычайна трэба абмяжоўваць, празмерным абмежаваннем, вось гэтая мяжа яна настолькі складана і настолькі ад-хок, як кажуць, так, то мне цяжка, колькі ўжо гадоў вось я працую з Еўрапейскім судом па правах чалавека, вось для мяне вось гэтыя справы по 10-му артыкулу яны найбольш складаны. Што тычыцца любімай справы, сотні, тысячы кейсаў там, сотні цікавых, добра. І вось вырашыў сказаць пра олді but goody, як кажуць. Справа Маркс супраць, не той Маркс, добры Маркс, не дрэнны Маркс. Справа Маркс супраць Бельгіі, то справа 70-х гадоў увогуле, старая, але вось мне мяркуецца, што вось яна дэманструе, які вялікі шлях, якую вялікую дыстанцыю мы прайшлі за вось гэты ў Еўропе, за вось гэтыя годы. Справа супраць Бельгіі. І ў Бельгіі ў той час дзеці, якія былі народжаны ў шлюбе, мелі больш прывілеяў, чым тыя, што нарадзіліся па-за шлюбам. У гэтай справе Еўрапейскі суд па правам чалавека знайшоў парушэнне 8-га артыкула і сказаў Бельгіі тое, што зараз увогуле ні ў каго ў Еўропе не вызывае ніякіх пытанняў, што дзеткі, якія нарадзіліся ў шлюбе і не ў шлюбе, павінны мець аднолькавыя права. Таксама гэта справа дэманструе тое, што противоречиво, controversial нейкі час, праз нейкі час яно становіцца ўвогуле непраблемным. Вялікая колькасць такіх прыкладаў таксама. І пра вось гэты пакаранні у школах і гэтак далей. Дякую. У вас ёсць досвід знаёмства з сістэмай адукацыі юрыстаў у Беларусі і у Великобрытаніі. А як бы вы вось ахарактарызавалі, чым они адрозніваюцца? Чаму вы можете параіць вучыцца у заходніх краінах праву і чым увогуле адрозніваецца навучанне праву у нас і ў іх или у вас? У нас і у вас. Бачыце, цяжка параўнаць. Калі б я стаў нейкім там міністрам адукацыі Беларусі, я б адразу адмяніў гэты 5 гадоў юрыдычнай адукацыі ў юрыдычных ВНУ. Яны нічога не робяць. У нас такая сістэма. Ты прыходзіш на юрыдычны факультэт, назовем мне так, вы 3 года вучыце спецыяльны юрыдычны прадмет. Я памятаю, я не ведаю, у вас былі усякія там абароны грамадзянскіх аб'ектаў. Гэтага не было. Вам пашанцавала, у мяне было. Я не ведаю, на першым курсе у мяне было там 15 нейкіх гісторый, а спецыяльна юрыдычных прадметаў у меня была, напэўна, гэта агульная тэорыя права і, напэўна, канстытуцыйнае права, ўсё астатняе пачалося на другім курсе, пытанне, навошта гэта трэба. У Англіі ўсё гэта 3 гады, ніякіх прадметаў, якія не звязаны з правам, няма. А потым, калі вы жадаеце практыкаваць, у вас яшчэ будуць спецыяльныя практычныя курсы, якія арганізуюць ці барыстers, залежыць ад таго, у якую прафесію юрыдычную вы хацеце пайсці, ці solicitor courses, ці barrister courses. Таму мне падабаецца такая сістэма. Атрымліваеце агульную юрыдычную адукацыю ў універсітэце і потым ідзеце і вам надаюць скілы, як вы там размаўляеце з кліентамі, інтэрв'юіруеце і гэтак далей. Вось такая розніца. Мяркуецца, што вось гэта больш адэкватная сістэма. А тыя, хто не жадае ў практыку ісці, могуць зрабіць там LLM, магістрскую і пайсці рабіць PhD. Пытанне было таксама і аб некай такой цяжкасці навучання, таму што у нас, канешне, хадзілі легенды пра людзей, якіх адлічылі з юрфака, але гэта былі легенды. І увогуле на юрфаке, кажу, як ёсць, шчыра, адлічыцца было даволі складана. Гэта патрэбна было зусім нічога не рабіць. Як з гэтым справай вось у Великобрытаніі? Не дуже шмат у нас адлічваецца таксама. Там у нас 600 студэнтаў на першы курс паступае, можа, не ведаю, 560 дзесьці скончваюць. Але, разумееце, дыплому гэта розны дыплом. Хтосьці там на выдатна вучыцца, хтосьці не. Канкурэнцыя вельмі вялікая, таму юрыдычны дыплом, дрэнны юрыдычны дыплом, он у рэчаіснасці нікому не патрэбен.
Які адрозненні існуюць у стварэнні і прымяненні права ў Беларусі і Расіі ў параўнанні з заходнімі краінамі? Дзякуй, вельмі цікавае, вельмі добрае пытанне. І на мой погляд, адказ тут не ў сферы, не ў галіне права. Ён у галіне палітыцы. Самая вялікая розніца ў тым, што ў гэтых краінах, у Англіі і ў Злучаных Штатах Амерыкі, у Канадзе, там, я не ведаю, у Нідерландах, Германіі, існуе сапраўдная і жорсткая апазіцыя да ўлады. І ўлада разумее, што калі на наступных выбарах ўлада зменіцца, гэтыя правілы, законы ці нормы, якія яны прынялі, яны памяняюцца. Таму для мяне вось гэта асноўная розніца сэнсоўная такая. З кропкі гледжання, як гэтыя нормы прымяняюцца, вось мяне заўсёды было цікава, калі я пераехаў в Англію, пачаў чытаць англійскія нейкія рашэнні судоў. Мне заўсёды было цікава, як яны у сваіх рашэннях разгледжваюць заканадаўчы інтэнт. В судах яны 3-4 там старонкі закону абмяркоўваюць, хто вось менавіта меў на ўвазе гэты заканадаўца, калі гэтую норму прынимаў. Я вось, напэўна, я не ведаю, можа, я не дуже чытаў рашэнняў касацыйных судоў заходнееўрапейскіх, вось гэта было цікава і ўразліва для мяне паглядзець, наколькі цікава і зместоўна, грунтоўна, так сказаць, суды шукаюць той сэнс, тую інфармацыю, якая была закладзена ў гэтых нормах. Яны маюць нейкую каштоўнасць, разумееце? Гэта якраз чытаў артыкул даследавання такой з'яве, як аўтакратычны легалізм. Гэта аб тым, што даволі шмат у якіх краінах, і праводзіліся там у даследаванні прыклады якраз такі Амерыкі часоў Трампа першай кадэнцыі, Польша ПіС, Венгрыя Орбана, калі прыходзяць да ўлады на даволі такі папулістычных хвалях людзі з аўтарытарнымі такімі аўтакратычнымі звычкамі і пачынаюць пад сябе перабудоўваць канстытуцыйныя механізмы, карыстуючыся легальнымі метадамі, але без паважэння к вяршэнству права, без паважэння к неабходнасці дамаўляцца. Прыходзяць з абяцаннямі, мы ўсё зараз паправім, мы ўсё зараз там падчынім, парамантуем, там вось наведзем парадачак, там стабільнасць. І паціху змяняюць пад сабе. І гэта такая з'ява даволі такі моцная, і нават моцныя дэмакраты з гэтым сталкиваюцца. Гэта такая з'ява, якой зараз няма адэкватнага адказа, няма яго, але краіны, у якіх шмат палітычных сілаў, у якіх ім паміж сабой трэба дамаўляцца, яны больш устойлівы да такіх з'яў. Таму мне здаецца, што у Беларусі будучыні нам патрэбна будзе партыя імя Лукашенка. Таму што нам патрэбна будзе дамаўляцца. Калі у нас будзе партыя імя нас, адна, на 5-м кроке будзе тое ж самае. Касацін, вялікі вам дзякуй. Дзякую ўсім. До новых сустрэч. Дзякуй, да побачення. Подписывайтесь, оставляйте свои лайки и комментарии, если для вас это безопасно. Нам будет очень приятно. И до встречи в юридическом клубе Rule of Law for Belarus.